Придите, да збавцы, верные со спевом, придите, да ясляў яго Бэтлеем. Цар нарадзіўся, цар усіх стварэнняў, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Небесные хоры, радостно спявайте, сусвет няхай чуе хваление Христу. Слава Хосанна на вышинях Богу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Калі Jesús хрысціўся, раскрыліся нябёсы, і Дух Божы, як голуб, сышоў на яго, і прагучаў голас Айца: «Гэта Сын мой умілаваны, якога я упадабаў». Гэтымі словамі антыфону на ўваход, дарагія браты і сёстры, распачынаем наш удзел у святой імшы, вігілійная святая імша са свята Хросту Пана. Паважаныя, праз сакрамент Хросту усе мы з'яўляемся касцёлам, усе мы члены містычнага цела Хрыста, які нас збірае на святой літургіі, каб мы маглі стаць яшчэ больш дасканалай супольнасцю яго умілаваных дзяцей. Падчас святой імшы будзем дзякаваць Богу за сакрамент Хросту, за нашых бацькоў, хростных бацькоў, таксама святара, які удзяліў нам гэты сакрамент. Хай Бог благаславіць для жывых, а памерлым дасць радасць нябёсу. Я падчас гэтай святой імшы малюся за памерлага Юзафа Гадліеўска ў 30-й дзень ад яго смерці, таксама за памерлую Францішку Венславовіч, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб жыццё вечнае ў валадарстве нябесным для памерлых. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца
які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся, всемогутный вечный Боже, після хрещення у Йордані, Ти урочисто обвістив, що Христос, на якого сишов Святий Дух, гета Син Твой умилований. Дай просим, как усыновленное Тобою и отродженное з воды и Духа Святого, завсёды жили мы у Твоей любови. Праз Пана нашего Єзуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Вось слуга мой, якого я підтримаю, вибранник мой, якого уподобала душа моя. Я послав Духа Свого на Його, і Он принесе народам правосудие, не буде кричать і не буде ускликать, на вулиці не буде чутно голосу Його, і Он не зломить надломленной тростины, не погасить тлеющего цноту. Для правды принесе Он правосудие, не ослабне, не надломится, покуль не установить правосудие на землі. И наказал ягоных чекають острови. Я, Пан, покликал тебе у справедливости и взял тебе за руку, и сформировал тебе, и учинил заповедом для людей, святлом для народов, каб ты открыл очи слепым, из вязницы вывел полонных, з дому зневоленных, з дому зневолення тих, хто живе у темрі». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан благословляє свой народ спокоем. Пан благословляє свой народ спокоем. Отдайте Пану сыны Божия, отдайте Пану хвалу и славьте Его могутность. Отдайте хвалу имени Ягоному, у святыни прославляйте Пана. Пан благословляє свой народ спокоем. Голос Пана понад водами, Пан понад водами великими, голос Пана моцный, голос Пана повний величи. Пан благословляє свой народ спокоем. Загучав Бог величи, і кожний у святині Ягонай каже хвала. Пан пробивав над потопом,
Пан, як валадар, трываць будзе вечна. Пан благословляє свой народ спокоем. Читание книги «Дел апостолов». У те дни Петр, открывши вусны свои, сказал, «Сапраўды разумею, что Бог, не зважая на особу, але ў кожным народе, милый Ему той, кто боится Его и поступая справедливо. Он послал свое слово сынам Израиля, обвещаючи спокой про Иисуса Христа. И Он есть Паном усіх. Вы ведаете, что отбылося во всей Иудеи, починаючи от Галилеи, після хресту, який обвестил Ян. Ведаете, як Бог помазал Духом Святым и моцей Иисуса з Назарету, який ходил, робячи добро, оздоровляючи усіх, опантанных дьяволом, бо з ним был Бог. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Раскрыліся нябёсы і загучаў голас Айца. Гэта сын мой умілаваны, яго слухайце. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус прийшов з Галілеї на Йордан да Яна, каб атрымаць ад яго хрост. Ян жа устрымліваў яго, кажучы: «Гэта мне трэба ад цябе прымаць хрост, а ты прыходзіш да мяне?» Сказаў яму Езус у адказ: «Дазволь цяпер, бо так належыць нам выканаць усё, што справядліва». Тады Ян уступіў яму. Калі Езус ахрысціўся, адразу выйшаў з вады, і раскрыліся яму нябёсы, і ўбачыў Духа Божага, які спускаўся як голуб і сыходзіў на яго. І голас з неба прамовіў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я упадабаў». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Уважаемые браты и сестры, сегодняшнее свято Хрусту Пана завершает цикл калядных святаў. І хоць галоўная ўрачыстасць – гэта зразумела Божае нараджэнне, да калядных святаў таксама адносяцца аб'яўленне Пана Тры Каралі, урачыстасць, якую мы перажылі, таксама свята Хрусту Пана. І калі глыбей задумацца над таямніцамі, якія Бог нам пераказвае на працягу гэтых святаў, то можна заўважыць адну агульную ідэю. Бог хоча пазнаёміць чалавека з самім сабою. Усе гэтыя тры падзеі – нараджэнне, аб'яўленне і хрост Пана – быццам адсланяюць перад чалавекам нейкі таямнічы занавес, за якім Бог
быў раней скрыты. І пасля кожнай з гэтых трох адслонаў нам, людзям, дадзена магчымасць даведацца штосьці новае пра нашага Бога. Нараджэнне, Бог прымае чалавечае цела, прымае канкрэтную постаць, якую можна заўважыць нашым чалавечым зрокам, пачуць слыхам, палюбіць нарэшце звычайным чалавечым сэрцам, так як можам палюбіць малое безабароннае дзіця. Бог нібы хоча сказаць чалавеку: вось я, цяпер табе лягчэй будзе заўважыць мяне. Аб'яўленнем скончыўся час, калі пазнаванне Бога было выключнай прывілей абранага народа. Менавіта Бэтлеемская зорка паказвае шлях да Хрыста Збаўцы усім народам на зямлі, кожнаму чалавеку. Язычніцкія мудрацы з усходу – гэта прадстаўнікі ўсіх народаў з усіх пакаленняў. Гэта ад нашага імя яны пайшлі убачыць Збаўцу, пакланіцца яму. І ў іх гэта атрымалася, яны сапраўды знайшлі яго. Бог становіцца даступны кожнаму чалавеку, які шчыра яго шукае. І вось сёння перад намі паўстае вобраз хросту Пана з рук Яна Хрысціцеля. Можам сказаць, чарговае адкрыццё Бога перад людзьмі. І ў гэтай сцэне бачым спаўненне старажытнага прароцтва пра Месію, што будзе ён названы іменем Эмануэль, гэта значыць Бог з намі. Рака Ярдан, да Яна Хрысціцеля прыходзяць грэшнікі, якія вызнаюць яму свае грахі, хочуць пакаяцца, ачысціцца, распачаць новае, іншае жыццё. І тут у натоўпе гэтых грэшнікаў стаіць Божы сын, і не таму, што хоча прыняць ад Яна хрост, што хоча ачысціцца. Ён не мае ніводнага граху, не мае патрэбы ў ачышчэнні, але менавіта таму, што ён Эмануэль, Бог з намі. Тое, што Хрыстус становіцца сярод грэшнікаў на беразе ракі Ярдан, працягваецца таксама і да сённяшняга дня. Паважанае прароцтва пра Эмануэля і цяпер здзяйсняецца. Бо кожнага з нас ахрысцілі ці ў дзяцінстве, ці, можа, у сталым узросце, але ахрысцілі ў імя Святой Тройцы. І ад таго моманту, калі Хрыстус прымае хрост ад Яна, хрост вадою, ён раз і назаўсёды заклікае Духа Святога і гэтае абмыццё. Цяпер і прароцтва Яна Хрысціцеля спаўняецца. І ад таго моманту наш хрост адбываецца ўжо не толькі вадою, але Духам Святым. Ён сапраўды стаў Эмануэлем, Богам, які заўсёды з намі. Паважаны, гэта мае рашучае значэнне для сённяшняга жыцця кожнага з нас. Хрост, які удзяляў Ян, быў хростам пакаяння. Але калі б наш хрост абмяжоўваўся толькі пакаяннем, то гэта было б толькі паловай шчасця, якое Бог ахвяруе, якое Бог дае кожнаму. Гэта ўсяго толькі пазбаўленне ад зла, учыненага чалавекам. Але Хрыстус уваходзіць у Ярдан, і гэта не воды Ярдана ачышчаюць і асвячаюць, але ён сам сваю прысутнасцю сярод нас, грэшных, надзяляе нас сваёй святасцю, хрысціць нас Духам Святым на будучыню, Духам, які не толькі вызваляе ад грахоў, але дае таксама рэальную моц, каб у будучыні мы маглі быць Божым, жыць Божым жыццём, каб маглі быць Божымі дзецьмі. І паколькі Хрыстус згадзіўся стаць братам для нас, грэшнікаў, то і падчас нашага хросту Бог гаворыць таксама і нам: «Ты мой сын умілаваны, ты моя дачка умілаваная». Паважана, такім чынам, гэта трэцяя адслона калядных святаў абвяшчае нам з вялікай эмоцыяй, што мы з'яўляемся дзецьмі Бога. Мы браты і сёстры Езуса Хрыста.
бо нясем у сабе моц Духа Святога і цяпер сапраўды здольныя любіць і жыць вечным жыццём, якое не прамінае. Сучасныя хрысціяне часта забываюцца пра тое, у чым заключаецца сэнс прыйсця ў чалавечую гісторыю Хрыста. Чаму мы аднаўляем абяцанні хросту, напрыклад, з нагоды хрышчэння або канфірмацыі, бежмавання сваіх дзяцей? Менавіта для таго, каб аднаўляць у сабе гэтую вялікую надзею і гонар, што мы сапраўды з'яўляемся дзецьмі самога Бога і можам прыняць Духа Святога, каб быў тым жыватворцам, які ўжо цяпер распачынае нашу несмяротнасць. І вось сёння святкуем хрост Пана ў Ярдане. Падзею, якая з аднаго боку замыкае адзін з этапаў у самаадкрыванні Бога перад чалавекам, але з іншага боку распачынае новы этап. Тыя тры адкрыцці Хрыста: нараджэнне, аб'яўленне тром мудрацам і нарэшце хрост Пана. Гэта тры моцныя словы Бога, скіраваныя да чалавека. Шмат разоў па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. Паважаныя, такім чынам Бог праз свайго адзінароднага Сына распачаў новы дыялог з чалавекам. Бог прамовіў 3 разы, і цяпер у гэтым дыялогу прыйшла наша чарга даць яму адказ. Толькі ці прызвычаіліся мы слухаць яго слова да нас? Ці хапае ў нас адвагі прызнацца перад светам, што мы з Божага роду, што мы сыны ягоныя, што мы браты і сёстры Хрыста? Дарагія, у нашым жыцці непазбежныя нейкія клопаты, праблемы, часта і грахі нашыя або нашых блізкіх. Менавіта ў такія моманты найбольш патрэбна смеласць, каб клікаць, каб запрашаць Хрыста на бераг нашага Ярдана, каб яго слова хрысціла наша жыццё, каб яго слова было сапраўды апошнім у нашых жыццёвых выбарах. Тады напрыканцы нашай зямной вандроўкі Бог распазнае нас і зноў паўторыць: ты сын мой умілаваны, ты дачка моя умілаваная, цябе ўпадабаў я. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Айца Нябеснага, які праз Сына аб'явіў нам сваю любоў і ўчыніў нас сваімі усыноўленымі дзецьмі, скіруем нашыя просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб ён цешыўся новымі шматлікімі вызнаўцамі. Цябе просім. Молімся за ўсіх людзей, каб у Езусе Хрысце яны прызналі Божага Сына. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб Дух Святы развіваў у іх атрыманыя ў хросце Божыя дары. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся за наших бацькоў, хросных бацькоў, за святара, які ўдзяліў нам сакрамент хросту, каб добры Бог благаслаўляў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за памерлага Юзафа Гадлееўска ў 30-й дзень ад яго смерці, таксама за памерлую Францішку Венславовіч, за памерлых бацькоў, хросных бацькоў, за памерлых, можа, святароў, якія ўдзялялі нам сакрамент хросту, каб яны атрымалі абяцанае падчас хросту вечнае жыццё ў валадарстве нябесным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы сапраўды былі умілаванымі дзецьмі Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі пакорныя просьбы, якія да Цябе ўзносяць Твае усыноўленыя дзеці, праз Хрыста, Пана нашага. Бог прыняў людское тело, весяліцца, скажа смела, да яго мы заспявайма і на лірах заіграйма, хвала, хвала, грамадою заспявайма, і як Богу хвалу дайма, всемогутному дитяти і Марії його маті, хвала, хвала. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Боже наш Ойче, приймі гэтыя дары, якія прыносім на ушанаванне аб'яўлення Твайго умілаванага Сына. З ласкі Тваёй няхай пераменяцца яны ў ахвяру Хрыста, які пажадаў змыць грахі свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Пан з вамі, З Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Ты ў цудоўных знаках на Ярдане аб'явіў нам таямніцу новага хросту. Твой голас прагучаў з неба, каб мы паверылі, што Тваё слово прабывае сярод людзей. Духам Святым, які зышоў у выглядзе галубкі, Ты намасціў Хрыста, Твайго слугу алеем радасці, і паслаў яго абвяшчаць добрую вестку убогім. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй,
новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Вспоминаючи смерті з мертвих повстання Твоєго Сина, ахвяром Тобі, Пане, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсеяний по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які паснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе, праз Сина Твоєго, Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче, усемогутний у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц. И хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодна з Твоей волей, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно, мужчина. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Ночь надыходить засынае увесь свет, темра охутала землю, дивная зоркая
ярко светить на небе мудрецов, веде у Бетлем. Там у печоры Бог приходить на свет, стайня палац Володара. Цудные спевы пастухи чуют с неба, в яслях тихо спить немовля. Сыне Марии, Сыне Бога Отца, князь с упокою моцный Бог, ты деля нас стал человеком убогим и покорой боской сдивил. Моцно с небес хлеб Божий, Эммануэль, радость небесная у Тебе. Сам до людей приходишь верым, свет не покинешь с нами, будь до конца. Молимся. Милосердный Отче, подмацованные святыми дарами, покорно Тебе просим, как верно, слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими и соправды были ими, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. У Бетлеєм спішаймо до стайні, бо там цуд. У ясельках Сын Божий, и Он збавить грешный люд. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, володари земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, володари земли. Ангел Панский звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей.